Вітаю спадарства, давайте адразу да справы. Я думаю, нікому не трэба тлумачыць, хто такая Наста пазыўны Север. Гэты чалавек герой, гэты чалавек здабыў свой аўтарытэт менавіта ў баях. Ініцыятыва, якую запрапаноўвае Север, гэта падтрымаць дзейнічаючых добраахвотнікаў нам, былым добраахвотнікам. Праз рапорт гэта выглядае так. Звернення, як шунішче підписався. Колішній боєць ПКК Наукович, позивний Лахвіч. Звертаюся до командування частини такої-то з проханням про виключення Миколи Деміденка, позивний Микола, у зв'язку із втратою довіри особового складу та на підставі голосування загальних зборів ПКК та 84%. Та Артема Войніча, позивний Ваніш, з переведенням їх в інший загін підрозділ. Спадарства, хто з былых добраахвотнікаў хоча падтрымаць ініцыятыву, я замацую пошту Насты, куды можна напісаць «Атрымаць бланк». Падпісваем, фотаграфуем, адпраўляем зноў на гэтую пошту. Да перамогі разам. Слава Ўкраіне! Жыве Беларусь!